Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Новых уласнікаў знайшлі 3 невыкарыстоўваемыя будынкі ў абласным цэнтры. За аўкцыёнаў прададзены аб'екты на вуліцах Міра, Някрасава і на Смаленскай плошчы. Усяго з пачатку года фонд «Віцебская аблмаёмасць» рэалізаваў на таргах каля 30 пабудоў. Нашы карэспандэнты даведаліся, якія планы ў пакупнікоў на набытую нерухомасць. Комплекс пабудоў былой кацельні на вуліцы Міра ў Віцебску. Кошт крыху больш за 158 тысяч. Па умовах таргоў будынкі 60-х гадоў пасля рэканструкцыі можна зрабіць гандлёвымі аб'ектамі. Менавіта такі варыянт выбраў прадпрымальнік Рэйман Веніямінаў. У планах адкрыць у мікрараёне новую краму. Большой жилой микрорайон, новые новостройки, там близости магазинов нету, и поэтому, исходя из этого, мы приняли решение принять участие. Если аукцион пройдет удачно, и мы станем собственниками этого здания, то мы в будущем году введем его в эксплуатацию обязательно. На гэты раз фонд «Віцебская аблмаёмасць» выставіў на продаж 12 гарадскіх аб'ектаў. Рэалізавалі 3. За 187 тысяч з малатка ідзе двухпавярховы дом 50-х гадоў на вуліцы Някрасава і палова долі ў праве на капітальную пабудову на Смаленскай плошчы. Абодва лоты на таргах не ўпершыню. Пачатковую цану панізілі на 50% і пакупнікі знайшліся. Общая площадь всех продаваемых объектов порядка 1800 квадратных метров, и в бюджет города поступит порядка 400 тысяч белорусских рублей. Первый объект по улице Мира 13А, он продается на аукционе с понижением на 20% цена, а второй и третий объекты продаются на аукционе с понижением на 50%. Усяго з пачатку 2018 года фонд «Віцебская аблмаёмасць» рэалізаваў за аўкцыёнаў каля 30 пабудоў на суму каля 900 тысяч рублёў. Яшчэ 95 аб'ектаў нерухомасці выставяць на таргі ў бліжэйшыя 2 месяцы. Артур Смалякоў, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебск. Больш за 5000 маладых людзей Віцебскай вобласці ахопіць 3-й працоўны семестр 2018. Яго ўрачыстае адкрыццё адбылося ў абласным цэнтры на тэрыторыі музея Героя Савецкага Саюза Міная Шмырова. Сёлета Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі накіруе сваіх байцоў у будаўнічыя, сельскагаспадарчыя, педагагічныя, экалагічныя, сервісныя і медыцынскія атрады. Моладзь будзе працаваць як на тэрыторыі вобласці, так і за межамі краіны, на ўсебеларускай моладзевай будоўлі на Беларускай АЭС і ў дзіцячых аздараўленчых лагерах у суседняй Расійскай Федэрацыі. Я в этом году еду работать в Всероссийский детский центр «Орленок». Это будет очень хорошая возможность проверить свои способности, проверить свои качества. Отрядов у нас ежегодно работает более 300. Но отряд может быть от 7 человек и больше. У нас будет работать студенческий строительный отряд на строительстве поликлиники в микрорайоне Юг-6, Юг-7. Ну и наиболее массовый десант у нас, конечно же, поедет работать в сельскую местность. Это сельскохозяйственные отряды. Они начнут работать и на сушке зерна, и на уборке ягод. Дарэчы, сёлета беларускаму студатрадаўскаму руху спаўняецца 55 гадоў. У гонар юбілейнай даты актывісты БРСМ на тэрыторыі музея Героя Савецкага Саюза Міная Шмырова пасадзілі маладыя яблыні. Колькасць загінуўшых ад знешніх прычын у Віцебскай вобласці знізілася на 140 чалавек у параўнанні з 2016 годам. Аднак пытанне аховы жыцця і здароўя людзей па-ранейшаму патрабуе пільнай увагі. Актуальнай застаецца праблема злоўжывання спіртнымі напоямі. Больш чым на 15% у рэгіёне ўзрасла колькасць патануўшых, пры гэтым каля паловы ахвяр знаходзіліся ў стане алкагольнага ап'янення. Адзначаецца значны рост гібелі людзей на пажарах. У большасці выпадкаў пацярпелыя таксама былі ў нецвярозым стане. Сёлета ў аўтамабільных аварыях на тэрыторыі вобласці загінулі 16 чалавек, 2 па віне нецвярозых вадзіцеляў. Пьянство и алкоголизм, незанятость общественно полезным трудом, социальная неустроенность являются основными детерминантами совершения тяжких и особо тяжких преступлений против личности, в первую очередь на семейно-бытовой почве. В организациях Витебщины в 2017 году при несчастных случаях погибло 18 работников, 71 получил тяжелые травмы. Особую озабоченность вызывают факты гибели детей от внешних причин. В 2017 году погибло 27 ребят, в
текущем 4. Поэтому педагогам следует усерднее работать в плане предупреждения суицидального поведения подростков, активнее проводить разъяснительную работу и обучение основам безопасности и жизнедеятельности со школьниками и их родителями. Прокуроры вобласці таксама адзначаюць устойлівы рост злачынстваў, якія былі здзейснены віцяблянамі ў стане алкагольнага ап'янення. А ўпраўленне ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама ініцыіруе забарону на продаж алкаголю ў месцах масавага адпачынку людзей. Пра гэта паведаміў начальнік управлення Іван Кубракоў падчас урачыстага гарнізоннага інструктажу перад заступленнем на службу. Кіраўнік абласной міліцыі нацэліў асабісты састаў на добрасумленныя адносіны да выканання службовых абавязку, асабліва ў летні перыяд. Як паказвае практыка, летні сезон характарызуецца найбольшай крымінагеннасцю. Нами внесено предложение в органы исполнительной власти, чтобы ограничить либо запретить, все зависит от места, запретить продажу алкогольной продукции. Как правило, в местах массового отдыха граждан это свежий воздух, там гуляют дети, мамы с колясками ходят. У нас прекрасная набережная. И если дети с раннего возраста будут наблюдать, как на открытом воздухе распивают спиртные напитки, это негативно будет влиять на подрастающее поколение. Ну и, конечно, люди, когда немножко лишнего выпьют спиртного, естественно, увеличивается риск и нарушения общественного порядка. За дасягненне высокіх вынікаў у рабоце супрацоўнікі атрымалі падзякі ад кіраўніцтва, а таксама былі ўручаны пагоны і прысвоены чарговыя званні. У Віцебску пачаліся кірыла-мяфодзіўскія адукацыйныя чытанні для дзяцей і моладзі. Тэма сёлетніх сустрэч – славянская гісторыя, культура і пісьменства, вывучэнне, захаванне, памнажэнне, лейтматывам якой сталі значныя і круглыя даты гісторыі нашай краіны. З дакладамі выступяць каля 60 чалавек, школьнікі, студэнты, прадстаўнікі духавенства, якія распавядуць новыя старонкі праваслаўя. Есть очень много тем исторических, социально-экономических и другого рода различных проблем, и духовных в том числе тем, которые требуют, конечно же, осмысления и в обществе, и, конечно же, тот труд, который предпринимают дети, к примеру, по краеведению, а огромное количество работ именно детских посвящено именно святыням и святым нашей родной Беларуси. Вот как раз-таки они вносят тем самым тоже большой вклад, и на основании их материалов строятся уже и другие работы. Чтения эти проводятся с целью духовно-нравственного воспитания обучающихся, с целью патриотического воспитания, воспитания любви к родному краю, к традициям белорусского народа. Вынікамі кірыла-мяфодзіўскіх чытанняў стане выданне спецыяльнага зборніка, у які ўвойдуць даследчыя работы і даклады ўдзельнікаў. У арт-цэнтры Марка Шагала ў Віцебску адкрылася выстава «Марк Шагал і мастакі еўрапейскага авангарду». Экспазіцыя канцэптуальна падзялілася на дзве прасторы. У адной з залаў прадстаўлены літаграфіі і ксілаграфіі работ Шагала, у другой друкаваная графіка Міро, Брака, Пікасо, Маціса і іншых. Гэтыя творы паступілі сумесна з бібліятэкай з калекцыі доктара Генрыха Манделя. У 2002 годзе ён падарыў арт-цэнтру вялікую колькасць работ Шагала, а таксама каля 2000 кніг аб творчасці мастака. Во Франции в середине 20 века издавались такие замечательные журналы «Верв» и «Дрьер-ле-Моруа», которые были рассчитаны на коллекционеров, на музейщиков и на всех, кто интересуется искусством. Эти журналы издавались небольшим тиражом, и их главной особенностью было то, что они могли размещать внутри оригинальные графические листы. Вместе со всей библиотекой доктора Генриха Манделя почти полное собрание изданий вот этих журналов вошло к нам в коллекцию. Журналы устроены так, что они так прошиты, что можно безболезненно изъять эти работы изнутри и экспонировать. Что, собственно, было сделано в музее. Таким образом мы получили эту замечательную коллекцию. В экспозиции выставки сделан отбор из фондовых коллекций. Его осуществила главный хранитель фондов музея Марка Шагала Ирина Лагунова. Этот отбор представляет тематические блоки по литографиям и ксилографиям Марка Шагала. Такие темы, как цирк, как иллюстрация поэзии, как литографии, посвященные Парижу и берегу Средиземного моря.
Графічныя работы мастакоў еўрапейскага авангарду не выстаўляліся ў Віцебску больш за 3 гады, здзейсніўшы ваяж па некалькіх замежных музеях. Апошні раз калекцыя была прадстаўлена ў 2016 годзе ў Вроцлаве ў рамках мерапрыемства «Культурная сталіца Еўропы». І вось цяпер выстава вярнулася ў родныя сцены і прадстаўлена віцебскаму гледачу. Віцебск чакае гандбольная экспансія. Фарпостам на гэтым шляху стане сярэдняя школа нумар 46, дзе каманда віцебчанка правяла прэзентацыю алімпійскага віду спорту для мясцовых выхаванцаў. Што з гэтага атрымалася, ведае наш карэспандэнт Сергей Мисурагин. Футбол, хоккей, баскетбол і волейбол. Зараз прадстаўнікі менавіта гэтых гульнявых відаў спорту валодаюць сэрцамі балельшчыкаў і запрашаюць пад свае сцягі моладзь рэгіёну. А вось гандбол падобным пакуль пахваліцца не можа. Зразумела, што пад ляжачы камень вада не цячэ, а таму галоўны трэнер віцебчанкі Александр Сыцько разам з падапечнымі вырашылі правесці прэзентацыю каманды і гандбола як аднаго з самых відовішчных відаў спорту. 46-я школа знаходзіцца ў Білева. Гэта густанаселены мікрараён, дзе пражывае шмат маладых сем'яў. Менавіта тут з падтрымкі кіраўніцтва навучальнай установы плануюць адкрыць спецыялізаваныя класы для заняткаў гандболом. В планах не только цеплять эту школу, в планах зацепить и встряхнуть весь Витебск. Я просто-напросто хочу сделать так, чтобы на базе этой школы посадить и воспитывались здесь, на этой базе, спортивные классы с уклоном, естественно, гандбол, мальчики и девочки. Ну, девочки, понятно, куда. Это все-таки будет подспорье гандбольному клубу «Витебчанка». Ну, а мальчишки? Ну, куда без мальчишек-то? Пытанне з настаўнікамі, якія будуць працаваць з маленькімі спартсменамі, таксама не вісіць у паветры. У саставе віцебчанкі выступаюць некалькі спартсменак, якія хутка зменяць гульнявую форму на тренерскую. Пока 3-й класс мы играем, такое не сильно опасное, как говорится, как все думают, что это опасный вид спорта, это не опасный вид спорта. Детям нравится играть, они играют, забивают голы, как говорится, это им больше всего нравится. А вось як прэзентавалі каманду віцебскія гандбалісткі, трэба ўзяць на ўзбраенне усім без выключэння прадстаўнікам гульнявых відаў спорту. Трэнеры і яго падапечныя адразу завалодалі увагай юных школьнікаў, знаёмства з зоркамі сучаснага гандбола, відэанарэзка лепшых момантаў гульні і бліц-адказы на дзесяткі пытанняў дзятвы. А потым майстар-клас ад саміх гандбалістак, каб дзеці ўбачылі, што можна зрабіць з ручным мячом. А паралельна ішла Спортландыя, дзе дзеці паказвалі, як яны сябруюць са спортам на уроках фізкультуры. Мне очень понравился гандбол, потому что в него надо забивать мяч руками. И это не очень легко. Мне лучше бросать левой рукой, я левша. Пасля прэзентацыі кожны мог запісацца ў спецыялізаваны клас, які пачне працаваць у наступным верасні. Праводзіцца трэніроўкі будуць бясплатна. І яшчэ некалькі слоў пра цяг тэмы. Сёлета віцебчанка паспяхова выступіла ў чэмпіянаце краіны, заняла 4-е месца і цяпер 17 і 18 мая ў Мінску пазмагаецца за Кубак Рэспублікі Беларусь. Сергей Мисурагин, Александр Рындзін. Навіны Віцебск. У нядзелю Беларусь адзначыць дзень дзяржаўнага герба і сцяга. Гэтае свята ўстаноўлена ўказам прэзідэнта Беларусі ў 95-м годзе і традыцыйна адзначаецца ў другую нядзелю мая. Дзяржаўныя сімвалы краіны – гэта ўвасабленне яе суверэнітэту, працоўных дасягненняў і гераічнай гісторыі. Па традыцыі ў Віцебску дзяржаўны сцяг ад плошчы Перамогі да праспекта Перамогі пранясуць маладыя спартсмены, а потым на пляцоўцы ля памятнага знака Перамогі пройдзе ўрачыстая цырымонія узняцця дзяржаўнага сцяга Рэспублікі Беларусь. У ёй прымуць удзел прадстаўнікі працоўных калектываў, грамадскасці, дэпутаты, вядомыя ў горадзе людзі. Галоўныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Актуальныя сюжэты і выпускі навін, а таксама ўсе праекты тэлекампаніі «Віцебск» можна паглядзець на афіцыйным сайце нашай кампаніі vtv.by. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па Віцебскай вобласці чакаецца невялікая воблачнасць без ападкаў. Вецер паўночна-ўсходні 5-10 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 4,9, днём плюс 19, плюс 24. У Віцебску таксама невялікая воблачнасць, ападкі не прагназуюцца. Вецер паўночна-ўсходні 5-10 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 4,6, днём плюс 21, плюс 23.